За апошнія 4 гады на афіцыйных міжнародных стартах нашы спартсмены заваявалі амаль 160 медалёў, 100 з якіх залатыя і сярэбраныя. Чэмпіёнамі свету і Еўропы сталі 18 спартсменаў. Рэгіён займае лідзіруючую пазіцыю па выніках удзелу ў афіцыйных міжнародных і рэспубліканскіх спаборніцтвах. Наперадзе адказны этап – падрыхтоўка да новага алімпійскага сезона. Сегодня наша реперная точка – это 2028 год, Олимпийские игры в Лос-Анджелесе. И сегодня все силы, ресурсы будут брошены на подготовке именно высшего звена, подготовки к завоеванию лицензии, для того, чтобы наши не только гомельские спортсмены, но и в том числе и белорусские спортсмены, потому что ряд сборных тренируется на территории Гомельской области, завоевали самые успешные места. Но, конечно, когда у нас будет высокий результат на крупных международных стартах, тогда нашему юному поколению будет куда смотреть, у них будут свои ориентиры, они будут к этому стремиться. Асаблівая ўвага развіццю клубаў па гульнявых відах спорту. Самыя выніковыя з іх за апошнія гады хакейны клуб «Металлург Жлобін», жаночы гандбольны клуб «Гомель», футбольны клуб «Гомель» і валейбольны клуб «Энергія». Пры гэтым увагі патрабуюць мясцовыя спартыўныя школы і секцыі, ад якіх не бачна вынікаў. Ёсць і складанасці ў адносінах да трэнерскага і кіраўніцкага саставаў. Павел Старасвецкі паставіў задачу ў бліжэйшы час разабрацца з выяўленымі недахопамі.